Вітаю вас, мои сябры! З вами канал «Казки на канапе» и я, Людмила Захаревич. Спадзяюся, што вы ўсе тыя відэаролікі пра цмокаў ужо паглядзелі, якія я вам раіла ў сацыяльных сетках. І сёння мы прыступаем да новай кніжкі, да чытання новай кніжкі пра цмокаў. Вось у мяне тут пасяліўся такі прыгожы цмок, якога завуць Цвыркун. Але я хачу дадаць, што яго сябры, яго суродзічы таксама прыляцелі ў маю студыю. Ім жа цікава, якія ж прыгоды адбываліся з іх сябрам, цмокам, Цвыркуном летам. А прыляцеў гэты цмок, Цвыркун, да мяне ў госці з казкі, з новай казкі, новой книги белорусской письменницы Натальи Бучинской, якая называется «Лето с цмоком Цвыркуном». Вот сегодня мы будем яе читать. Але хочу па-перш сказать, что малюнки вельми яркие, сакавитые такие стварыла до гэтай книжки молодая, але вельми таленавітая мастачка Кристина Першукова. Я вам буду час от часу показывать малюнки, иллюстрации до этой книжки, а зараз мы пачынаем наше читание. Думаю, что у один присест мы не справимся. Глыбока-глыбока под землей у велізарнай пячоры жил цмок. Не страшыдла з трымя пашчамі, якое любіць ласавацца ахвярнымі дзяўчатамі ці быкамі, а самы звычайны аднагаловы цмок. Ён вудзіў рыбку ў лясных азёрах, збіраў у птушыных гнёздах яйкі, не раскашаваў, але неяк жа выжываў. Раненька выпраўляўся ён па здабычу, пакуль у пячору не набегалі цікаўныя турысты. Паснедаўшы, вяртаўся і зашываўся ў самы далёкі куток, куды ніхто з людзей не адважыўся б зазірнуць. А калі пячора пусцела і святло было пагашана, яе жыхар выбіраўся на пошукі вячэры і на прагулку. Надакучыла цмоку туляцца па сваёй пячоры, надакучыла гуляць з турыстамі ў хованкі, так сабе забава. Нібы марыць сустрэцца з сапраўдным цмокам, а паспрабуй высунуцца ці рыкнуць у паўголаса, адразу гвалт: «Ай, ратуйце, людзі, цмок, цмок!» Пра такія фокусы, як дыханне агнём, няма чаго й казаць. Выпаўз цмок з пячоры. Направа горы і лес, налева горы і лес, вышэй пячоры таксама горы. А вось унізе, у даліне, пад самай гарой, месцілася сяло. Усе турысты ў цмокаву пячору прыходзяць адтуль. І наважыўся ён сам пайсці ў сяло на экскурсію. Мож, не прагоніць. Стаў ён спускацца паціху па сцяжынцы. Вакол ні душы, пакуль пасля ўчарашняй залевы. Залева – гэта лівень, вялікі дождж. А сцяжынка слізкая. Паслізнуўся цмок, ды і паляцеў кулем з гары. Коціцца, войкае, кіпцюры распускае, за дрэвы чапляецца, а пасля як ударыўся галавой аб елку, ажно мятлікі залатыя ў вачах закарагодзілі. Ляжыць цмок, стогне. Паспрабаваў вырухнуцца, балюча. Разляпіў вочы. Ай, што робіцца? Елкі скачуць вакол, як шалёныя. Цмок зноў скоранька заплюшчыў вочы. Ляжыць, ачуньвае. Нічога, думае, зараз дайду да сябе. Аж тут нехта побач шчоўк. Расплюшчыў вочы. Ага, ёлкі ўжо не мітусяцца, а павольненька хістаюцца туды-сюды. Толькі прыўзняўся, як над самым вухам зноў шчоўк. Бачыць, бегае вакол хлопчык, нацэліўшы на яго аб'ектыў фотоапарата. Раз-пораз шчоўкае. Адчапіся!
адмахнуўся цмок ад хлопчыка, як ад надакучлівай мухі, і паспрабаваў прыўзняцца. «Ты ляжы, ляжы!» – адгукнуўся той пад шчоўканне фотоапарата. «Сапсуеш мне фотаздымкі!» «Вось дык удача! Толькі другі дзень на выжыванні і такая сустрэча! Самы славуты падарожнік мне пазайздросціць!» Хлопчык лапатаў без упынку. Цмоку зрабілася яшчэ больш млосна. «Сціхні!» – рыкнуў ён коротка, але вельмі пераканаўча. Хлопчык змоўк і адклаў фотоапарат у бок. Аднак доўга сядзець моўчкі не мог. «Ого, які гузак ты сабе набіў!» – распачуваў ён і дакрануўся да балючага месца нечым прыемна прахалодным. Боль стаў паціху сціхаць. «Слухай, а што гэта ты тут робіш? Адзін, высока ў гарах!» – праз сілу пацікаюўся цмок. Яго нават амаль не здзівіла, што гэта хлапчанё чамусьці яго не баіцца. «Выжываю!» – з гонарам заявіў хлапчук. «Сам на сам з дзікай прыродай ва ўмовах крайняй небяспекі». «О, бач ты!» – здзівіўся цмок. «А што здарылася такое? Ці даўно ты выжываеш? Яшчэ заўчора, здаецца, ўсё было нармальна. Турысты толькі таўкліся ў пячоры». «Нічога такога не здарылася. Проста зараз пачаліся летнія канікулы, і я ўрэшце дагаварыўся з бацькам дазволіць мне самому павыжываць у дзікай прыродзе. Ну, хаця б з тыдзень. Праўда, бацька толькі на 3 дні згадзіўся». «Смелы ў цябе бацька», – заўважыў цмок. «Тыя, што ў маю пячору спускаюцца звычайна дзяцей, так ужо апякуюць, што аж брыдка. За руку ўвесь час трымаюць, баяцца хаця б на хвілінку адпусціць ад сябе». «Дык і мой баіцца. Мы 3 дні таму таксама спускаліся ў пячору, дык ён спрабаваў мяне сабе на шыю ўсадзіць, нібыта я які малы. Але я не здаваўся, і ўсе прыступкі ў тваёй пячоры адолеў самастойна і не ныў, як некаторыя. Дарэчы, ты заўсёды такой халадзіне жывеш?» «Я прывык, мне не холадна», – адказаў цмок. «Табе вось не холадна, а турысты мерзнуць», – павучальным тонам заявіў хлапчук. «Слухай, давай урэшце знаёміцца. Мяне завуць Стасік. Стась, мне 10 гадоў. А ты сапраўдны цмок? Я вам пакажу гэтага Стасіка, ось такога, у акулярах, хлапчука, якога бацька адпусціў на 3 дні на выжыванне». «Вядома ж, сапраўдны. А чаму ты не дыхаеш агнём? Навошта? Сёння і так горача». «Ну, што праўда, то праўда», – згадзіўся хлопчык. «А завуць цябе як?» «Цмок Цвыркун», – назваўся жыхар пячоры. «Ой, даўно я ні з кім не знаёміўся. Колькі мне гадоў, не памятаю. Але можна пайсці ў пячору і пералічыць заробкі. Я раблю іх кожны год у дзень нараджэння на камені для ўхода». «Ага, хітренькі ты!» – засмяяўся хлапчук. «Пойдзем у пячору, а ты мяне там і з'есі». «Фі!» – скрывіўся цмок Цвыркун. «Каб хацеў, дык даўно б ужо праглынуў». «А як прагаладаешся?» «Спакойна. Я не люты і не крыважэрны. Лаўлю рыбу і збіраю птушыныя яйкі. Ты ж быў у маёй пячоры. Ці бачыў ты што-дзе-небудзь костачкі якіх ахвяр?» «Дык ты ж іх цалкам глытаеш». «Ай, ну цябе!» – адмахнуўся Цвыркун. «Пажартаваў я. А калі табе так ужо страшна, дык ідзі і выжывай дзе-небудзь далей ад маёй пячоры». Цвыркун устаў. Гузак балеў, але адчуванне, што наваколле хістаецца, ўжо прайшло. «Пачакай, пачакай!» – учапіўся ў цмокаву лапу надакучлівы хлопчык. «Ну, раскажы мне што-небудзь». «Ну, што табе расказаць?» – азірнуўся Цвыркун. «Ну, што-небудзь пра іншых цмокаў, пра тваіх сяброў або родзічаў. Экскурсаводы ж у пячоры нічога пра іх не гаворуць». «Ну, добра. Толькі давай спачатку рыбы наловім, бо ўжо і праўда падсілкавацца пара». Далей хлопчык разам з цмокам Цвыркуном пайшлі да ракі. Ён так ашмялеў,
і толькі сыпаў пытаннямі да цмока. І дайшлі яны ўжо да возера, цмок узяў сваю вуду, а хлопчык, які ж збіраўся на выжыванне, у яго ў сваім наплечніку ўсё было. Ён таксама сабе зрабіў вуду, і пачалі яны з цмокам вудзіць рыбу. У яго заплечніку было шмат сушак, вось так яны і сядзелі, баўтаючы нагамі ў вадзе і ловячы рыбу. І напрыканцы хлопчык спрасіў: «Слухай, а чаму ў цябе такое імя?» – запытаўся Стась. «Якое?» «Ну, не цмокавае нейкае, як у насякомага, цвыркун». «А, гэта! Дык цвыркуном мяне назвалі, калі я пачынаў вучыцца дыхаць агню». Хітрая навука. У мяне спачатку вось што атрымлівалася, глядзі. Цвыркун выцягнуў пашчу ў трубачку, закаціў вочы і як цыркне слюною ў возера. «Ого!» – узрушана заёрзаў Стасік. «Вось, за гэта цырканне слюной мяне і назвалі цвыркуном». «Відаць, табе крыўдна было?» – запытаўся хлопчык. «Ды не, весела было. Усе агнём паляць з пашчы, а я, як злаўчуся, як цыркну, дык гэты агонь пераб'ю. І нават вогнішча заліць магу. Праўда, трэба набраць шмат вады ў пашчу». «А мяне навучыш?» «Полымя заліваць? Дык у цябе вады столькі не ўлезе». Не, слінай цыркаць». «Не праблема. Глядзі, як трэба». І пачалося ў Стасіка навучанне такой неабходнай і вясёлай справай, як цырканне слінай. Часам цыркалася, часам не. Ой, насмяяліся яны з цмокам. А што ўжо рыбы наеліся, потым нацягалі сухога галя, і як дзьмухнуў цмок агнём, канешне, вогнішча адразу загарэлася, насмажылі яны рыбкі, і хоць цмок любіў і сырую рыбу есці, але за кампанію са Стасікам таксама смажаныя рыбкі паеў. Потым яны затушылі вогнішча, канешне, уже ж умее цмок гэта рабіць. І тут Стасік успомніў, што яму трэба патэлефанаваць бацьку, каб не хваляваўся. Але ў гэтым месцы ніяк мабільнік яго не браў, не лавіў, таму яны зноў накіраваліся да пячоры. Ён сказаў цмоку, што хацеў пайсці нават на выжыванне без мабільніка, без тэлефона, але ж уже тут мама з татай яму гэтага не дазволілі. Ну як жа, трэба ж быць на сувязі, хаця б званіць яму, тэлефанаваць яму хаця б 3 разы на дзень. Ну, тут на што цмок сказаў: «Не, ну я шчыра скажу», – узрушана загаварыў цмок, «бацькі ў цябе не проста смелыя, а адчайныя. Я колькі жыву не бачыў, каб дзіця адно па гарах бадзялася». «Ай, адна толькі справа, што смелы», – адказаў Стасік. «Тата з суседняй з маім лагерам паляне таксама паставіў сабе палатку. Сядзіць там, чакае маіх званкоў, каб у які небяспечны момант з'явіцца хуценька тут, нібы пільнуе мяне». І тут хлопчык патэлефанаваў тату. «Тата, у мяне ўсё нармальна. Ага, паабедаў. Рыбкі навудзіў, спёк і з'еў. Кастрышча заліў. Пакуль на сувязі». Стасік запихнуў мабільнік у кішэню і скоса зірнуў на ўваход у цмокаву пячору. А што ж было далей, я пачытаю вам у наступны раз. Заставайцеся з намі на канале «Казкі на канапе», і вы даведаецеся, якія ж яшчэ прыгоды чакалі Стасіка і што ён убачыў у пячоры цмока цвыркуна. Дзякую за ўвагу!